Наталья Карпович. Аповесць. Валожкі на замкавай гары. Друкаваны тэкст аповесці можна прачытаць на партале Літрес саміздат. А вашай увазе, шаноўнае гаспадарства, ахочу скарочаную версію аповесці «Валожкі на замкавай гары». Андрусь сядзеў на валуне самай высокай гары наваколля, якая мела назву Вялікая. Ён любіў прыходзіць сюды і назіраць за краявідамі. Яму вельмі падабаліся блакітныя валожкі, якія мелі колер чыстага неба і празрыстай сіні рэк. Уся гара была абсыпана такой кранальнай чароўнасцю, што ажно шчаміла сэрца ад шчасця. Андрусь адчуваў сябе абсалютна шчаслівым, меў сваю сям'ю, жонку Марту і 3 дачкі, Зоську, Адэльку і Стэфку. Андрусю пашчасціла з жонкай. Такога кахання, калі дыхаць цяжка, захоплівае дух і сэрца лётае ў паветры, у Андруся з Мартай не было. Было хутчэй сяброўства і глыбокі давер і павага, як быццам 2 паловы аднаго чалавека. Адно было дрэнна і вельмі непакоіла Андруся. Марта так і не нарадзіла сына. Радавалі Андруся давер і павага, якімі ён карыстаўся сярод племені лютаў, дзе быў галоўным. Люды былі жыццялюбамі, добразычлівымі, любілі працаваць. Але калі нападаюць захопнікі, люды ператвараюцца ў грозных ваяроў, становяцца лютымі да ворагаў, не знаюць стомы, пакуль не заб'юць апошняга ворага. Месца, дзе яны пражывалі, было размешчана паміж 2 рэчак – Вялікага Нёмана і вытокаў рэчкі Валоўкі. Імя Андрусь было яму не родным, а прыстала да яго з дзяцінства. Але Андрусю падабалася, было гучным і вылучалася сярод іншых. А сапраўднае імя яго было Мендох. З валуна Вялікай гары Андрусь бачыў Святую гару. Там было свяцілішча, і сюда прыходзілі маліцца Богу Перуну. Рос дуб і стаяў валун. Было невялікае вогнішча, там заўсёды гарэў агонь і праводзіліся абрады. Абараняў гэтае месца знахар, які меў імя Саўка. Жыў калдун не на самой Святой гары, а ў яе падножжа. Бачыў Андрусь Лысую гару. На ёй не раслі дрэвы, і трава была выпаленая, як выцвічая. Апошнім часам Андрусь адчуваў трывогу. Усё было добра, але прыгнятала пачуццё прыбліжэння нечага страшнага. І калі Андрусь ужо збіраўся сыходзіць з Вялікай гары, пачалося. Адчуўся нейкі гул, як быццам 1000 буслоў шэптам клякочуць. Потым у небе з'явіліся агні круглай формы, незразумелыя аб'екты. Нічога падобнага ў сваім жыцці Андрусь не бачыў і не чуў. На нейкую хвіліну ён падумаў, што гэта набліжаецца сам Бог Перун. Але Бог Перун па ўяўленню лютаў ездзіў па небу на вогненай залатой калясніцы, запрэжанай крылатымі рысакамі. Андрусь бачыў Святую гару і калдуна, які моцна званіў у звон адмысловым сігналам трывогі. Андруся ахапіў страх за Марту, за дачок і за ўсіх лютаў, за якіх ён нёс адказнасць. Ён стрымхалом паімчаўся да сваіх. Пачуўшы трывожны звон, усе мужчыны, якія маглі насіць зброю, збіраліся, жыхтаваліся і выходзілі насустрач ворагу. Праўда, на гэты раз былі разгубленыя, таму што акрамя Андруся ніхто ворага не бачыў. Андрусь расказаў, што вораг прыйшоў з неба і прыляцеў на бліскучых круглых човнах. Многія не паверылі. Тады Андрусь прапанаваў ісці на выведку. Тое, што ўбачылі, павергла ў шок. 2 вялікія бліскучыя круглыя талеркі, падсвечаныя знізу агеньчыкамі, бязгучна завіслі над Вялікай гарой. На Лысай гары нешта рабілі 2 істоты. Яны былі падобныя да людзей, але вельмі высокія, мелі вялізныя галовы, вочы свяціліся агеньчыкамі, а гара змянілася, паверхня стала роўнай і гладкай. Талеркі прыйшлі ў рукі і апусціліся на Лысую гару. Агеньчыкі згаслі, адчыніліся дзверы самыя ў сабе, і з кожнай з іх выйшлі па 4 істоты. Такія ж як тыя 2, што стаялі на Лысай гары. Адзенне выглядала, як шэрая бліскучая скура. Андрусь паглядзеў на Святую гару і аслупянеў. Святая гара была, але знік вялікі дуб, і валун, і сам калдун. Істоты маглі, не рухаючыся, падымацца і перамяшчацца, выкарыстоўвалі прылады, светавыя промні магутнай сілы. Адны на Вялікай гары рабілі ямы ў 3 месцах, другія магутнымі светавымі промнямі разрэзвалі Святую гару на кавалкі, трэція кавалкі апрацоўвалі, рабілі іх гладкімі і роўнымі, а 4 пераносілі па паветры апрацаваныя кавалкі гары і ўкладвалі іх у ямы, і пабудавалі 3 каменныя будынкі. Адзін вялікі на сярэдзіне гары, магчыма, яны там збіраліся жыць. 2 другія былі як вялізныя слупы з завостраным бліскучымі пікамі. Потым усе істоты перамясціліся ў каменны дом. Відаць, пайшлі адпачываць. Людзі былі ў разгубленасці. Па загаду Андруся 2 засталіся назіраць, а ўсе астатнія рушылі да ваяроў, якія чакалі вестак. Андрусь патлумачыў, што з неба з'явіліся дзіўныя страшныя істоты, падобныя да людзей, маюць магутную зброю, якую могуць рэзаць камень і перасоўваць прадметы, і самыя перасоўваюцца па паветры, як па зямлі. Жывуць у каменных дамах, разбурылі Святую гару. Можа, гэта не людзі, а самыя богі прыляцелі? Таму Андрусь прапанаваў не разыходзіцца, зацішыцца і назіраць.
На наступны дзень адбывалася вот што. Богі зайшлі ў свае чоўны і пачалі аблётваць наваколле, свяцілі промнямі ў зямлю. Але ім не спадабалася мясцовасць, былі незадаволеныя. Потым на сваіх лодках вярнуліся на вялікую гару, і 10 з іх зайшлі ў адну са сваіх лодак, загрузілі амаль усе свае скрыначкі і ляцелі. На вялікай гары застаўся адзін бог, і на лысай гары адна лодка. Параіўшыся, ваяры вырашылі, што трэба паспрабаваць дамовіцца з багамі, і зараз быў самы лепшы момант. Прызначылі, што трэба ісці Андрусю, бо ён з'яўляецца галоўным. І тут прыйшла Марта і сказала, што пойдзе разам, аднаго Андруся не заставіць. Андруй з Мартай падняліся на вялікую гару і ўвайшлі ў каменны дом. Бог сядзеў на вялікім крэсле, троне. Андрой сказаў, што ён Міндох, ад страху назваўся сваім імём, жонкай Мартай, расказаў пра люта, якія тут пражываюць. Бог паглядзеў у скрыначку і, відаць, зразумеў мову. Бо калі Андруй спытаў, хто яны такія, пачуў адказ, што яны не богі, жывуць на вельмі далёкай планеце Набіру і называюцца анунакамі. Планета Набіру ў крытычным стане, паветра вакол яе вытанчаецца і планету вынішчае сонца. Выратоўвае становішча золата, якое анунакі распыліваюць, змягчаючы сонечныя промні. Але яго на Набіру ўжо ўсё выкарысталі, таму паехалі шукаць на іншых планетах. На зямлі знайшлі шмат золата, здабылі і адправілі на сваю планету. Набіру выратавалі. Але перад вяртаннем дадому вырашылі абследаваць усю зямлю, можа ў будучым яшчэ спатрэбіцца золата. Абследавалі ўсё і ў лютаў, але золата не знайшлі. Анунак сказаў, што заўтра ўсе яны адлятаюць дадому. Людзям не будуць шкодзіць пры ўмове, што не будзе знішчана ўсё, што збудавана. Асабліва нельга чапаць слупы з бліскучымі пікамі, у каменным доме вялізныя люстэркі, таксама парталы, сувязь паміж прасторамі космаса і вялікія каменныя скрыні. Андруй паабяцаў усё выканаць. Выйшаўшы, Андруй з Мартай пачалі раіцца, што расказаць лютам. Марта прапанавала не казаць праўду, сказаць, што гэта новыя богі, якія зрынулі бога Перуна. Знаходзіцца доўга тут не могуць, таму застаўляюць свайго намесніка, а менавіта цябе, Міндога. Табе дазволілі жыць у каменным доме, і ўсе павінны табе падпарадкоўвацца. Андрусь так і зрабіў. Люды прынялі апавет спакойна, нават з палёгкай. На наступны дзень Андруй з Мартай тэрмінова перасяліліся ў замак. З гэтага часу ўсё змянілася ў жыцці лютаў, Марты, Андруся, які назаўсёды ўжо застанецца Міндогам. Змены адбываліся хутка і катастрафічна ў параўнанні з мінулым жыццём лютаў. Андрусь паверыў, што ён прызначаны намеснікам багоў і ўладаром лютаў. Для абароны сябе стварыў войска, рабіў шмат карыснага. Далёка за межы наладзіў продаж тавараў. Нехта плёў кошыкі, нехта рабіў чоўны, нехта лыжвы. У гандлёвых паходах гандляроў абаранялі ваяры з войска, але за гэта Міндох увёў падаткі спачатку з гандляроў, а потым і з усіх жыхароў Лютвы. Так цяпер сталі называць край, дзе жылі люты, а Міндога вялікі князь. Слава пра князя Лютвы Міндога далёка разышлася. І цяпер ужо да Міндога чарадой пацягнуліся дэлегацыі ад іншых племёнаў. Добры прыбытак быў ад гандлю, але найбольшы ад здачы войска ў арэнду. Вядома, забіваць іншых дзеля здабытку было непрымальна для лютаў, але калі змяніўся Міндог, якога люты паважалі і давярялі, сталі змяняцца і люты, а хто быў не згодзін з новымі парадкамі, той знікаў невядома куды. Адной ж раніцай Міндог падумаў, што даўно ён не любаваўся валошкамі на вялікай гары, цяпер яна называлася Замкава. Ад убачанага Міндог жахнуўся, валошкі мелі барвовы колер. Можа, гэта было папярэджанне Міндогу, бо як толькі ён набраў моц ва ўладзе, пачаў знішчаць усё анунакінскае. Слупы з бліскучымі пікамі, у замку замуравалі зяпы ў парталах, не маглі толькі зрушыць вялізныя люстэркі. Утапілі ў чорным балоце ўсе скрыні. Але Міндог катэгарычна адагнаў пакаяльныя думкі. Змяніліся адносіны Міндога да сваёй сям'і. Ён зрэдку ўспамінаў пра дачок і пра Марту. Яму ўжо былі непатрэбныя парады жонкі, бо ён лічыў сябе самым разумным і не заўважаў, як Марта худнела ці ссыхала. І калі аднойчы раніцай старэйшы заховы Алекса паведаміў, што Марта памерла ноччу, для Міндога гэта прагучала як гром сярод яснага неба. І хоць ужо доўгі час яны з Мартай зрэдку бачыліся, але Міндог адчуў страту чагосьці вельмі важнага. Вырашыў, што пахаванне ён павінен правесці ўрачыста, як належыць вялікаму князю. На пахаванне былі запрошаны сваякі Марты. Прыехала малодшая сястра Марты Агна. Міндог бачыў яе толькі адзін раз зусім малой. Зараз Агна была дарослай і вельмі прыгожай. Была замужам за старэйшым за сябе даўмытам, з якім Міндог быў знаёмы. І тут з Міндогам адбылося тое, што перавярнула ягонае жыццё. Ён закахаўся ў Агну. Каханне накрыла яго такой моцы, што ён амаль страчваў прытомнасць і вельмі прагнуў Агну. Усё і адбылося пасля пахавання Марты.
Потым усе падзеі проста паімчаліся. Агна зацяжарыла і нарадзіла сына Рупіка, а яшчэ праз 2 гады другога сына Руклю. Міндох быў задаволены, нарэшце ён мае сыноў. У кругаверці падзей для Міндога незаўважным адбылася адпраўка Агнай дачок Міндога і Марты ў далёкі кут княства, дзе былы святар святой гары Саўка, уцёкшы ад анунакаў, адкрыў малельню. Незаўважным для Міндога стала і вялікая колькасць ворагаў, якіх абабралі ці пакрыўдзілі вайскоўцы Міндога. Апошнім часам Міндог адчуваў трывогу, не мог спаць. Вось і сёння зацемна прачнуўся і пашпацараваў каля замка. Ужо амаль развіднела, і тут яго як маланкай ляснула. Нідзе не было валошак, нават барвовых. Чырванелі, як кроў, толькі макі. Міндох успомніў дзень перад прылётам анунакаў, калі ён шчаслівы сядзеў на вялікай гары і назіраў за кранальнай чароўнасцю блакітных валошак. З горычу падумаў, што вярнуць назад нічога немагчыма. Можа, калі даўмыт прыслаў 2 ганцоў, каб адвесці Агну назад да мужа, трэба было задумацца. Але Міндога ахапіла такая лютасць і гнеў, што ён аддаў загад забіць пасланніка і утапіць у чорным балоце. Можа, трэба было заплаціць вялікі выкуп, але хто пасмее ў яго, вялікага князя, намесніка багоў, адабраць каханую? Трывога не адпускала. Вось і зараз ён быў без зброі, ахоўнікаў у замку было мала, бо ўсіх адправіў караць ветаў, якія адмовіліся плаціць падаткі. Знаходзячыся ў глыбокім роздуме, не заўважыў, як да яго з усіх бакоў насоўвалася цёмная сцяна ўзброеных людзей. Ад нечаканасці Міндох не мог нават крыкнуць, толькі перад тым, як шабля паласнула яго па галаве, пачуў: «Вітанне табе, Міндох, ад даўмыта!» Міндох ужо не мог бачыць, як узброеныя людзі прайшлі ў замак і пасеклі начамі ўсіх, каго сустракалі: Агну з сынамі, прыслугу, а яшчэ раней усіх вартаўнікоў. Потым пачалі ўсё руйнаваць і паліць у замку і на замкавай гары. І толькі калі нарэшце дым ад пажарышча развеяўся, стала бачна, што ад замка засталася толькі адна абгарэлая ўсходняя сцяна. Доўгі час на замкавую гару людзі баяліся заходзіць, але аднойчы вырашылі паглядзець, што там зараз, і з вялікім здзіўленнем убачылі, што на ўсёй замкавай гары сінеюць блакітныя валошкі. Ад такога кранальнага і чароўнага хараства ва ўсіх зашчаміла сэрца ад радасці.